Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. І гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. 703 вылучэнцаў, толькі 558 чалавек былі зарэгістраваныя кандыдатамі ў дэпутаты Палаты прадстаўнікоў. І самай вялікай нечаканасцю гэтага этапу выбарчай кампаніі стала тое, што ў рэгістрацыі адмовілі, але не буду спойлерыць пэўныя нюансы нашай сённяшняй размовы, таму адразу перайду да справы і назову нашага госця, палітычны аналітык, медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі, з якім мы і прааналізуем сёння вось гэты чарговы этап выбарчай парламенцкай кампаніі. Добры дзень, Паўлюк. Вітаю вас. Паўлюк, давай пачнем, можа быць, менавіта вось з гэтага лічбавага аспекту. Як я ўжо сказаў, 703 вылучэнцы было, 558 чалавек атрымалі рэгістрацыю. Тым не менш, вот калі узяць статыстыку, да, тут можна дадаць яшчэ такую лічбу, што ўсяго было пададзена у выбарчай камісіі 824 пакеты дакументаў, але не ва ўсіх прынялі, вось прынялі толькі ў 703. Так вот, калі параўноўваць, то у мінулым годзе, дакладней у 2016 годзе, было пададзена 765 комплектаў дакументаў, прынялі 630, а ў выніку было зарэгістравана 521 чалавек. Ну і так, вот, калі глядзець па іншых гадах, то мы бачым такі пастаянны рост колькасці тых, хто хоча браць удзел у якасці кандыдата ў парламенцкіх выбарах. Пра што гэта сведчыць? Ну, насамрэч, гэты рост — это рэч умоўная, бо по вялікім рахунку конкурс на месца не мяняецца на дэпутацкі мандат, і размеркаванне гэтых мандатаў таксама, ягоны прынцып не мяняецца. Таму... Не, ну чаму конкурс не мяняецца? Вот калі паглядзі, калі браць так вот 2012 год, тады было зарэгістравана 363 кандыдата. Але калі браць сярэдні конкурс па акругах, ён па больш-менш буйных акругах 5-7 чалавек на месца, па сельскіх, таких вот больш таких ціхіх акругах, то атрымліваецца 2-3, это не так много. Ну, то бок, гэта, калі казаць пра доўгія назіранні, то само па сабе гэта не мяняе сітуацыю. І можна казаць хутчэй пра такія флуктуацыі, што хтосьці новае пакаленне прыйшло і захацела паспрабаваць. Гэта можа быць. Ну, такім чынам можна казаць, калі і ёсць нейкае такое павелічэнне, то яно, можа быць, конкурс павялічыўся там у Мінску, да прыкладу, там у Брэсце, там у Магілёве, але у цэлым па Беларусі, калі, як кажуць, сярэдняя тэмпература па бальніцы, яна застаецца той же самай. Ну так, сярэдняя тэмпература застаецца, гэта каля 5 кандыдатаў на одно месца. Гэта не прынцыпова. Больш, хутчэй, цікава тое, што сёлета змяніліся спосабы вылучэння, якія выкарыстоўваюць праўладныя кандыдаты, бо апазіцыянеры заўсёды ведалі, што збор подпісаў вельмі рызыкоўны, і калі ў іх ёсць магчымасць, то яны, акрамя збора подпісаў, які важны для кантакта з людзьмі, для таго, каб яшчэ раз нагадаць пра сваё існаванне, яны вылучаліся яшчэ ад партыі, калі была такая магчымасць. І ўвогуле шмат якія партыі падстаўляюць плячо партнёрам, якія, можа быць, да гэтага моманту не былі членамі партыі, але вось перад самымі выбарамі уступаюць у партыю, бяруць партыйны білет і потым вылучаюцца. Гэта не новая. Гэта не новая практыка, гэта было, просто пра гэта не заўсёды публічна казалі. Вось. Але вот тое, што рэальна новае, это тое, што сёлета больш вылучаецца людзей ад працоўных калектываў, больш вылучаецца па адных і тых жа акругах. Раней вылучэнне ад працоўнага калектыва, якое немагчыма зрабіць без згоды адміністрацыі прадпрыемства, это павінна быць буйное прадпрыемства, то бок хутчэй за ўсё гаворка ідзе пра дзяржаўнае прадпрыемства. Гэта быў маркер, што вылучаецца ад працоўнага калектыва, значыць, ён пераможа і атрымае дэпутацкі мандат. Сёлета ёсць 40 акругаў, дзе 2 і болей вылучэнцы ад працоўнага калектыва. Гэта не значыць, што сярод правоўных
праўладных кандыдатаў рэальная ёсць канкурэнцыя, але это значыць, што ёсць пэўнае такое непаразуменне, вот калі ты не з'яўляешься інсайдерам, не ведаеш, што якое рашэнне можа быць прынята уладамі, хто з іх добры і патрэбны чалавек, каму трэба даць мандат, то ты можаш зараз не патрапіць пальцам, як это вот, напрыклад, перад выбарамі любяць рабіць прагнозы, вот тая самая наша Ніва рабіла прагнозы, хто павінен атрымаць мандат. Вот сёлета гэта рабіць было больш складана. Я прыкладна ў 65 акругах уяўляю сабе 65 акругах са 110 уяўляю сабе, хто напэўна пераможа, хто атрымае мандат. А вось па некалькіх даволі вялікай часткай акругаў гэта не настолькі відавочна, і там можа ўзнікнуць такая сітуацыя, што раўна вялікія дырэктары навучальных установаў, вылучаныя працоўнымі калектывамі, або раўнавялікія кіраўнікі паліклінік такім жа самым чынам вылучаныя, і цяжка сказаць, калі не ведаеш, на каго з іх паставілі. Вот мы сказали про тое, што ўсё ж таки павялічылася пэўная колькасць людзей, якія пажадалі браць удзел у выбарчай кампаніі. Тыя ж самыя 703 пададзеныя камплекта дакументаў, дакладней прынятыя ў параўнанні з іншымі гадамі. Так і звяртае вот увагу можна звярнуць на тое, што павялічылася колькасць з аднаго боку і тых прадстаўнікоў дэмакратычных сіл, так і прадстаўнікоў лаяльных уладзе сілаў. Вот як гэта можна пракаментаваць? Вот заўсёды ж, калі можна, ў прынцыпе, не здзіўляцца росту колькасці лаялістаў, назовем іх так, то рост колькасці вот прадстаўнікоў дэмакратычных сіл. У нас же ж вот заўсёды і зараз таксама казалі пра тое, што выбараў няма сэнсу ўдзельнічаць. Ну, можна паўдзельнічаць, каб нагадаць на сябе, як вот вы правільна адзначылі, але рост колькасці? Ну, я бы вам задаў пытанне, чаму не трэба здзіўляцца росту колькасці ўдзельнікаў лаялістаў. У іх таксама ёсць непаразуменне. Кампанія так ці інакш патрабуе рэсурсаў, кампанія патрабуе выдаткавання часа, і тут оказывается, што людзі ідуць, марнуюць свой час, а потым нічога за это не атрымліваецца. Это таксама пытанне? Ну, тут же сітуацыя такая, начальство загадала, каб вот... А вось у мяне крышачку іншае ўражанне. Я вот і на гэтай, і на іншых кампаніях размаўляю з рознымі людзьмі. Вот некаторыя з тых маіх суразмоўцаў, только я не буду цытаваць, як это кажа Венедиктаў, але тым не менш... Яны кажуць, што не заўсёды просяць, кажуць, а ты паспрабуй. І гэта намёк, і гэты намёк можна зразумець по-рознаму, і гэты намёк не абавязкова сведчыць, што камусьці штосьці абяцалі. Чалавек можа думаць, ну, з аднаго боку трэба ўважыць, гэта быццам бы і просьба, з другого боку... А раптам. А раптам, так. Таму я не магу сказаць дакладна. Больш за тое, ёсць людзі, якія вырашаюць шмат якія задачы, не звязаныя з выбарчай кампаніяй. Мы памятаем іншыя выбарчыя кампаніі, калі цалкам лаялістаў кандыдатаў раптам садзілі падчас выбарчай кампаніі, хаця здавалася б, што па сваім адміністрацыйнай вазе гэты чалавек, які ідзе, ўжо дакладна будзе перамагаць. Але аказвалася, што ён ішоў менавіта таму, што ў яго былі праблемы, і ён ведаў, што можна паспрабаваць пазбегнуць гэтых праблемаў, але мне падаецца, што наадварот паскаралі такім чынам праблемы. І ёсць іншыя выпадкі, калі людзі думаюць, што вот мне асабіста трэба вырашыць маю праблему, у мяне ўжо перадпенсійны ўзрост, а ў мне не атрымліваецца дзяржаўнай пенсіі, у мяне атрымліваецца пенсія не дзяржслужачага. Трэба паспрабаваць. Ну, то бок, такіх вось цікавых матывацыяў даволі шмат, бо ў нашай сітуацыі ўсё ж такі авальная заля, палата прадстаўнікоў не разглядаецца як пік кар'еры ці старт кар'еры, хаця быў такі перыяд у нашай гісторыі, калі людзі з авальнай залі ішлі в міністры, і вот адзін нават в прэзідэнты дайшоў. А зараз такога няма. Гэта хутчэй атрымліваецца выключэнне з правілаў, калі хтосьці з дэпутатаў потым атрымлівае пасаду міністра адукацыі там ці штосьці падобнае. Гэта выключэнне з правілаў, такіх прыкладаў зараз вельмі мала. Ну, тым не менш, вот калі разважаць, ну, вот, тое, што нам расказвалі даўно прадстаўнікі апазіцыі, ну, і, можа быць, там, у кожнага з нас, хто назіраў там за вынікамі выбараў, былі таксама падазрэнні, што, ну,
маўляў, спісы даўно складзеныя, ужо за паўгода, а то і за год ведаюць, хто стане дэпутатам. І ў такой сітуацыі, ну, калі пра гэта ўсё ж такі размовы ідуць, людзі пра гэта чуюць, там асабліва верыць, не верыць, ну, вот ёсць, значит, ёсць. І вот ісці і рост такі тых, хто хоча паспрабаваць, дапускаючы думку, што даўно спісы складзены. Вот неяк дзіўна падаецца. Ну, я бы звярнуў увагу на дзве рэчы. Па-першае, насамрэч, спісы – гэта рэч такая не вельмі сталая. І у іх упісваюць і выпісваюць, яны мяняюцца. Бо мяняецца... Ну, зараз вот вы дапускаеце, што яны ўсё-такі ёсць. Безумоўна. Заўсёды у аўтарытарных краінах, дзе выкарыстоўваюць электаральныя механізмы, такія спісы ёсць. І тут няма вялікай такой нават таямніцы. Іншае пытанне, што тыя, хто складаюць гэтыя спісы, робяць гэта не публічна, і яны не даюць наўпростага загада вот спадарні Ярмошына зрабіць так-то. Гэта адбываецца іншымі больш складанымі шляхамі. Але вот калі казаць пра матывацыю апазіцыі, то тут вырашаліся розныя задачы. Хтосьці спрабаваў стварыць падмурак для будучай прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Вот звярніце ўвагу, што сталыя прыхільнікі байкота, прыхільнікі Саннікава, вот яго жонка Ірына Халіп, пачалі казаць пра тое, што яны выйшлі з гета, што яны вырашылі тым, што яны збіраюць гэтыя подпісы, яны вярнуліся ў палітычную прастору. То бок яны вырашалі вельмі важную задачу. І гэтую задачу яны лічаць вырашанай, не гледзячы на тое, што меншасць з прадстаўнікоў еўрапейскай Беларусі была зарэгістраваная. І больш за тое, тыя, што зарэгістраваныя, можа быць, не факт, што здолеюць правесці яскравую агітацыйную кампанію, бо калі так цалкам казаць па апазіцыйных колах, збольшага адстралялі першы эшелон такіх вот людзей, якія маглі бы быць цікавымі медыйнымі персонамі, застаўся другі эшелон. І другі эшелон яшчэ невядома, як сябе пакажа. Это адзін момант. А другі момант. Ёсць людзі, якія за кошт выбарчай кампаніі даказваюць, што іх структура ўвогуле існуе. Што эта структура мае пэўны патэнцыял. І што гэта структура можа быць цікавая для пабудовы кааліцыі ці для таго, каб на яе зрабілі стаўку. Увогуле для таго, каб рэкрутаваць валанцёраў у сваё асяроддзе. Гэта даволі важныя задачы, якія, на жаль, у Беларусі, дзе амаль адсутнейшая публічная палітыка, складана вырашаць па-за межамі выбарчай кампаніі. Ну і апошняе, што важна, выбарчая кампанія – гэта уловка, якая дае магчымасць праводзіць вулічныя мерапрыемствы па-за межамі закона аб масавых мерапрыемстваў. І вось гэтым зараз пакарысталіся шмат якія ініцыятыўныя групы, у тым ліку тыя, што потым спалілі свае пасведчанні на быццам бы пікеце па зборе подпісаў. Ну так, я нагадаю, что закон об массовых мерапрыемствах, ну, у ім прапісана, что любое мерапрыемство, нават калі гэта адзіночны пакет, то чалавек павінен заплаціць пэўную суму міліцыі за ахову парадка, камунальнікам там і гэтак далей. А тут все гэта можна рабіць бесплатна. Чым мы скарысталіся? Паўлюк Быкоўскі, Зміцер Лукашук. Вернемся пасля кароткага выпуску навінаў. Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. 18 кастрычніка падчас наведвання Акадэміі кіравання Александр Лукашенко распавёў гісторыю, як у канцы 1990-х хацеў працаўладкаваць амерыканскага прэзідэнта Біла Клінтана. Той, як растрапіў сексуальны скандал і ўзнікла пагроза імпічменту. І вось Лукашенко распавядае, што ў кулуарах саміту ён сустрэўся з Барысам Ельцыным. Быў там і Біл Клінтан. Цытую: «Я Ельцыну кажу, слухай, Барыс, давай яму прапануем пасаду ў саюзнай дзяржаве кіраўніком». Па словах Лукашэнкі, і Клінтан, і Ельцын рассмяяліся. Нагадаю, раней Александр Лукашенко распавёў не менш цікавыя гісторыі, што Тэслу яму падарыў сам яе стваральнік Ілон Маск, а Дональд з Меланіяй Трамп у захапленні ад ільняных абрусоў, якія перадаў яму Вашынгтон Александр Лукашенко.
30гадоваму расіяніну ў Беларусі павялічылі тэрмін зняволення за ўвоз наркотыкаў з 12 да 15 гадоў. Гэты прысуд быў зменены па апеляцыі пракурора Камянецкага раёна. Расіянін у канцы сакавіка сёлета перавёз праз польска-беларускую мяжу 9 кілаграмаў гашыша і 10 кілаграмаў марыхуаны. Пракурор прыйшоў да высновы, што прысуд замяккі і не адпавядае цяжару злачынстваў і асобе абвінавачанага. Раней мужчыну неаднаразова прыцягвалі да адказнасці, ён нідзе не працаваў. І цяпер грамадзянін Расіі будзе адбываць пакаранне ва ўмовах узмоцненага рэжыму. ЗША і Турцыя дамовіліся спыніць аперацыю турэцкіх войскаў на 120 гадзінаў. У выніку, калі курдскія апалчэнцы за 5 сутак выйдуць з памежных раёнаў, у якіх Анкара плануе стварыць зону бяспекі, аперацыя будзе цалкам спынена. Пра гэта заявіў віцэ-прэзідэнт ЗША Майк Пенс, які знаходзіцца з афіцыйным візітам у Анкары. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп прывітаў навіну ў Твітары і падзякаваў прэзідэнту Турцыі Эрдагану за мільёны ўратаваных жыццяў. У гэты вікенд захаваецца бабінае лета. У суботу і ў нядзелю тэмпература паветра ў дзень будзе ад 14 да 22 градусаў цяпла. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еврорадио.FM. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё і падчас сумеснага эфіра з Е-прамовай мы працягваем з Паўлюком Быкоўскім, палітычным аналітыкам, медыаэкспертам, абмяркоўваць чарговы этап выбарчай кампаніі, а менавіта этап рэгістрацыі кандыдатамі ў дэпутаты Палаты прадстаўнікоў. Я вось, пачынаючы нашу праграму, так не дасказаў, хаця это ў мяне было і прапісана, што самай вялікай нечаканасцю гэтага этапу кампаніі стала тое, што не прайшлі рэгістрацыю, не былі зарэгістраваныя кандыдатамі два дзеючых дэпутата парламента, два апазіцыйных кандыдата ў парламенце, гэта Алена Анісім і Ганна Канапацкая. Паўлюк, для вас гэта стала нечаканасцю? Ну, то, што не праходзяць дзеючыя дэпутаты ў новае скліканне, гэта звычайна якраз прыкладна 2-3 дэпутата не даходзяць. Але гаворка звычайна шла пра лаялістаў. Тут вот больш увагі было да спадарынь Анісім і Канапацкай. І вось калі Анісім адназначна мусіла збіраць подпісы і тое, што з подпісамі ўзнікла праблема, гэта было даволі чаканая рэч з аднаго боку, з другого боку было зразумела, што калі трэба, то будзе менш увагі да яе подпісаў, калі не трэба, то будзе больш увагі. Вот аказалася, што трэба, каб вылучаны працоўным калектывам, а прадстаўнік мясцовай міліцыі аказаўся больш важнай асобай, на якую паставіла ўлада ў гэтай акрузе. Паглядзім. То, што тычыцца Канапацкай, то яе канфлікт з кіраўніцтвам аб'яднанай грамадзянскай партыі быў даволі працяглы час, і ўвесь час вісела пытанне, ці будзе партыя яе вылучаць як кандыдата, і там ёсць шмат розных фактараў у іх складаных адносінах, але тое, што партыя не падставіла ёй плячо, ну, вот стала увогуле прадказальным дзеяннем, бо праверка подпісаў тут, напэўна, больш выклікала пытанняў ад самага пачатку. У рэгіёнах нейкія рэчы вырашаюцца відавочным чынам. Тут маглі быць і сапраўдныя памылкі пры зборы подпісаў, бо калі мы параўнаем, ну, з таго, што вядома, у спадарыні Анісім там, напрыклад, была пры зборы подпісаў указаны адрас, не указаны раён. Хаця вядома, што гэты адрес, гэты населены пункт знаходзіцца ў гэтым раёне. Таму это, у прынцыпе, тэарэтычна можна было б абспрэчваць у судзе. Там таксама былі пытанні, што ў нейкай вёсцы... Ну, наколькі я ведаю, у дадзены момант спадарыня Анісім вот не прыйшла да нас на эфір, таму што яна паехала падаваць апеляцыю. Так. Показана вёска і не показана назва вуліцы, а у вёсцы это адна вуліца. Ну і тут такія вот рэчы, якія сапраўды можна аспрэчыць. І мы паглядзім, магчыма, яшчэ спадарня Анісім вернецца в кампанію, невядома, якое будзе прынята рашэнне судом.
калі ж казаць пра Канапацкую, то все, хто збіраў подпісы і ішоў па мінскіх акругах, яны ведаюць, што гэта і складаны працэс збору подпісаў сам па сабе, больш складаны у чымсьці, чым у рэгіёнах. З другого боку, чым больш збярэш подпісаў, тым большая верагоднасць таго, што ў гэтых подпісах можна знайсці памылкі. І ёсць жа ж пэўная колькасць, якая дазваляецца, по-моему, 15%, да? Так, але тут ёсць такая вечная версія, чаму няма прадстаўнікоў апазіцыі в акружных камісіях, іх вельмі мала там, бо менавіта гэтыя камісіі вызначаюць адпаведнасць подпісаў і гэтак далей. І калі выбіраць не гледзячы 15% подпісаў, то это одна сітуацыя. Калі взяць усе подпісы і праверыць іх, то ў іх можна знайсці недакладнасці. Прычым часам, ну вот я не кажу зараз канкрэтна кейс Канапацкай, бо яна не выкладала вельмі падрабязна тыя прэтэнзіі, якія маюць да яе подпісаў. Калі паглядзець, пра што скардзіліся розныя прэтэндэнты, то прозвішча напісана незразумела, то бок неразборлівы почерк. Незразумела дата, ну, напрыклад, у Халіб было дата і подпіс адной рукой ці не, то бок гэтыя рэчы, якія з аднаго боку кожны раз падымаюцца падчас выбарчай кампаніі, з другого боку іх даволі складана праверыць. Вот калі ў нас упершыню выбарчыя камісіі паспрабавалі замовіць графалагічную экспертызу ў Міністэрстве ўнутраных спраў, то спадарня Ярмошына была нават супраць, бо казала, што гэта неправільны шлях, мы павінны працаваць на грамадскіх пачатках, ну і прымаць такія калегіяльныя рашэнні. Але потым на гэта пайшлі. А самі графолагі кажуць, што вельмі мала матэрыяла для ацэнкі, і таму вось в іх экспертызах, калі пачытаць, то там можна зноў-такі прымаць калектыўнае рашэнне, што сказал графолог. Да, тым больш, што я нагадаю, на якіх это выбарах была такая сітуацыя, калі сказалі, вот, што гэта подпіс не чалавека, не ён падпісаўся. Так, і прыводзілі чалавека. Да, чалавек сказаў, это мой подпіс, а ім сказалі, мы табе не давяраем. Тут ёсць іншы аргумент. Выбарчыя камісіі сапраўды не займаюцца аператыўна-вышуковай дзейнасцю і сапраўды не займаюцца судовай дзейнасцю. Таму, ну, вы сказали, добра, ідзіце в суд. І вот калі ідуць у суд, то это ўжо узнікае больш складаная працэдура, чалавек губляе мінімум 3 дні на тое, каб это все аформіць. Але вот глядзіце, учора прынята рашэнне аб нерэгістрацыі, паперы на гэта рашэнне будуць толькі сёння, это значит, вы ўжо адзін дзень згубілі. І увогуле всю гэтую скаргу аформіць складана. Але ну нехта аформіць, і у кожнай выбарчай кампаніі есть тыя, хто праз скаргі вяртаецца. Гэта часцей за ўсё датычыцца дэкларацыі аб даходах, бо людзі забываюць пра тое, што ў іх там згнілі недзе матацыклы ці машыны, якія яны купілі яшчэ за савецкай уладай, блытаюць нейкія фармальнасці, і гэта можа быць вырашана на іх карысць. Ну, то, што тычыцца подпісаў, я асабіста не памятаю прыкладаў, калі па подпісах кагосьці вярталі, бо мне здаецца, гэта ўсё ж такі самы небяспечны варыянт вылучэння кандыдатаў у дэпутаты. Ну, ўсё ж таки, вот вы так і не адказалі на маё пытанне, ці вот нечакана асабіста для вас стала, што гэтых двух чалавек зарубяць на гэтым этапе? Для мяне было даволі чаканая сітуацыя з Канапацкай, бо я ведаю прыкладна, як адбывалася сітуацыя з абмеркавання гэтай кандыдатуры ў партыі, і я бачыў, што малая верагоднасць, што яе зарэгіструюць як прадстаўніка партыі. А па збору подпісаў я сумнеюся, што ёй было лёгка збіраць подпісы у параўнанні з тым, што яна прывыкла працаваць у партыі, і вот працу ў партыі ўсё ж такі шмат у чым расхаложвае, бо праца ў партыі падчас выбарчай кампаніі ў Беларусі звычайна вядзецца для таго, каб мець кантакт з людзьмі, а не дзеля таго, каб рэальна сабраць подпісы. І таму гэта розныя механізмы дзеянняў. Таму мне падаецца, што тут для яе это быў дадатковы выклік, можа быць, псіхалагічна нечаканы. То, што тычыцца Анісім, то мне адразу было пытанне, чаму з'явілася раўнавялікая фігура, так бы мовіць. Ну, калі так параўноўваць кіраўнік міліцыі і дэпутат, дзеючы дэпутат Палаты прадстаўнікоў,
Бо на мінулых выбарах у яе такой кандыдатуры канкурента не было. Но зараз з'явілася, і вот это вот уже ўзнікла пытанне. Але само па сабе усе, хто ідуць зборам подпісаў, калі яны не праўладныя, то хутчэй за ўсё у іх ёсць вялікая рызыка, што іх не зарэгіструюць. Ці можна зараз сказаць пра тое, што вот ёсць два апазіцыйных дэпутата, якія вырашылі працягнуць сваю кар'еру. Іх ужо на гэтым этапе зарубілі. І, маўляў, паглядзела ўлада, як працуе парламент, як сябе паводзіць апазіцыя у парламенце, паглядзела на навакольную там палітычную сітуацыю і вонкавую, і знешнюю, і вырашыла: хопіць, пагуляліся і хопіць, давайте нам нармальны, спакойны, стэрыльны парламент. Я не ўпэўнены, што ў нас будзе стэрыльны парламент, бо тыя плюсы, якія дае магчымасць беларускім уладам казаць пра пэўны прагрэс дэмакратыі ў Беларусі, все ж таки засталіся. Але двойчы прадаць адно і тое ж немагчыма. Таму тут трэба было уладам, калі яны сапраўды хочуць гэты аргумент выкарыстоўваць, прыдумаць нешта больш заўважнае. І больш за тое, калі, памятаеце, у нас был спецпрадстаўнік МЗС Беларусі Сергей Гайдукевич, які афіцыйны Мінск спрабаваў прадаць як прадстаўніка апазіцыі захаду. Захад не вельмі всер'ёз это ўспрыняў. У гэтым скліканні у нас былі два іншадумцы, і калі Алена Анісім, яна была хутчэй не палітычнай апазіцыяй, а проста іншадумцам, які змагаўся за беларускую мову, то Канапацкая все ж таки пазіцынавала сябе як апазіцыянер, і гэта быў той аргумент, які даваў пэўную карысць афіцыйнаму Мінску. Але вот у яе невылучэннем ад партыі гэты аргумент забралі. Яе кошт Канапацкай адразу моцна зменшыўся. Для таго, каб прадэманстраваць нейкім заходнім калегам, што у Беларусі ёсць апазіцыйныя дэпутаты, усё ж таки пажадана мець дэпутата, у якога будзе даведка. Ён апазіцыянер. Вось такой даведкі ў Канапацкай зараз ужо не было. І гэта складанасць. Хаця можна спрачацца, наколькі эфектыўнай і карыснай для апазіцыі была Канапацкая ў палаце прадстаўнікоў, але разам з тым правацэнтрысцкая кааліцыя, я думаю, што все ж таки пэўную карысць ад яе атрымала. Канапацкая учора вечарам, паставіўшы такі допіс, зварот ці тлумачэнне гэтай сітуацыі і падзяку, да, яна напісала такая думка ў яе ёсць, што, маўляў, такім чынам улада выбівае самых моцных патэнцыйных кандыдатаў. Ці сапраўды так? Вот калі паглядзець тых, каго вот выбілі ўжо на гэтым этапе, я маю на ўвазе там з, можа быць, нават не з апазіцыйных, нават, можа, дзесьці не з дэмакратычных, а ўвогуле не праўладных. Можна сказаць, што выбівалі менавіта самых моцных? Гэта з якой глядзець кропкі, бо з аднаго боку, калі ты адчуваеш сябе самым моцным, і цябе выбілі, то табе здаецца, што гэта агульная тэндэнцыя. Калі глядзець з іншай кропкі, то можа атрымацца і па-іншаму. Глядзіце, выбілі шмат медыйных персонаў. Так, але гэта медыйныя персоны, якія не ішлі вылучэннем ад партыі. Ад партыі засталіся і кіраўнік партыі БНФ, і кіраўнік беларускай соцдэмакратычнай партыі Грамада, і так далей. Засталіся шмат якія персоны, якія могуць праявіць сябе. Але з-за таго, што шмат такіх медыйных гучных персонаў былі або па-за партыямі, або вот як Канапацкую партыя іх не падтрымала, то гэта мяняе ўспрыняцце. Я мяркую, што гэта все ж таки у пэўнай ступені першы эшелон все ж таки можна сказаць, што выбілі. Але засталіся людзі, якія праявяць сябе, і мы можам потым забыцца, што у нас было вызначэнне першы ці другі эшелон, бо гэтыя людзі могуць быць і больш гучнымі. Іншае пытанне, што гэта выбары, чарговыя выбары, якія беларуская апазіцыя праходзіць на вельмі нізкім рэсурсным узроўні, яны не могуць заплаціць за камунальныя паслугі в сваіх
сваіх офісах і гэтак далей. Я думаю, што гэта будзе адбівацца на кампаніі. І таму, калі выбіваюць тых, хто ўжо з'яўляецца медыйнымі персонамі, новым персонам рабіцца такімі больш складана. Таму у нейкай ступені з тым, што сказала Канапацкая, можна пагадзіцца. Тым не менш, вот я вярнуся до таго, што выбілі двух депутатаў, не далі ім стаць кандыдатамі. Маё меркаванне, ну там ці моя як это правильно сказать, я так думаю, моя гіпотэза про тое, што гэта такім чынам хочуць зрабіць стэрыльны парламент, у вас водгуку не знайшла і падтрымкі. Я бы сказал, што стэрыльнасць мы зможам засведчыць як план тады, калі будзе зразумелы план уладаў. Сёння Александр Лукашенко дае супрацьлеглыя намёкі. То ён кажа, што павінна быць прадстаўлена ўсё грамадства, і у тым ліку і апазіцыя, калі яна ёсць, але мы не ведаем, што ён мае на ўвазе пад апазіцыяй. З другого боку, ён кажа, што нам не трэба вельмі танчыць перад захадам, бо у прынцыпе мы бачым, якая геапалітычная сітуацыя. Паколькі чыноўнікі бачаць гэтыя два розных такіх паслання, яны мусяць нешта разумець. Я не ўпэўнены, што яны зараз разумеюць сітуацыю адназначна. Адны разумеюць вот гэта пасланне там, што не танчыць перад захадам, другія, што трэба, каб нехта быў так. Ну так, і тут атрымліваецца, хутчэй за ўсё ёсць цудоўная гульня ў добрых і злых паліцэйскіх або ястрабаў і галубоў, якія прапануюць розныя варыянты развіцця падзеяў. Хутчэй за ўсё там будзе нейкі мікс, з якога у выніку нешта атрымаецца. Будуць нейкія прадстаўнікі незалежнага грамадства, хаця хто гэта на сённяшні момант, ну я не маючы інсайдерскай інфармацыі, вот дакладна сказаць не магу. Можна разважаць, але я не хочу просто займаць час вот такімі пустымі размовамі. Можна казаць пра тэндэнцыі. Можна казаць, што ёсць верагоднасць павелічэння партыйнай прысутнасці, менавіта партыйнай у прынцыпе, бо на сённяшні момант у нашай палаце прадстаўнікоў адсутнічаюць фракцыі, і яны не прадугледжаны рэгламентам, і гэтую ролю мусяць выконваць групы дэпутатаў. Але сёння няма групаў дэпутатаў па палітычнай прыкмеце. Нават Кампартыя Беларусі, якая з'яўляецца лаяльнай, яна не хапіла ёй 2 мандатаў для таго, каб утварыць групу. Сёння пра ўтварэнне, як план утварэння групы кажуць і Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі, і БРСМ. То бок, калі сапраўды такая задача стаіць, то цалкам верагодна, што яна будзе вырашацца. А калі яна будзе вырашацца, то у нас атрымаецца не то, чтобы рэальная канкурэнцыя ці там штосьці падобнае у палітычных структурах такіх вот унутры парламента, але больш складаная яго пабудова. І ў гэтай сітуацыі мы пабачым, магчыма, новыя магчымасці. Гэта недакладна, але для шырокага грамадства, магчыма, у гэтым будуць свае плюсы, для апазіцыі не абавязкова. Що ж таки, на заканчэнне, скажем, на якіх 2 прадстаўнікоў дэмакратычных сіл вы бы раілі звярнуць асаблівую увагу, за шляхам якіх далейшых вот удзелаў у выбарах сачыць? Не, я не буду адказваць на гэтае пытанне. Я звярну увагу на іншае. Тут ёсць яшчэ пытанне не толькі самой па сабе перамогі гэтых кандыдатаў, але і таго, што яны будуць рабіць падчас выбарчай кампаніі. Вот зараз пачынаецца агітацыйная кампанія, у якой яны могуць сябе праявіць. Яны могуць выступіць на тэлебачанні, радыё, надрукаваць свае праграмы ў газетах, паказаць, ці ёсць альтэрнатыва. Падчас абмеркаванне ці ісці на выбары, шмат хто з апазіцыянераў казалі, што яны ідуць для того, каб паказаць, што мы альтэрнатыва і што у нас ёсць што сказаць. Вот зараз мы пабачым, ці ёсць ім што сказаць, і тады можна будзе ацаніць, ці сапраўды гэтыя аргументы мелі рацыю. Ну, у любым выпадку будзем спадзявацца, што недарэмна схадзіла апазіцыя на выбары. Нейкім чынам хоць паказала сябе. Паўлюк Быкоўскі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай а 6 і ўвечары а 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу а 18, а «Петарду» а 20. Нон-стоп наш эфир доступны ў інтэрнэце па адрасе euraradio.fm і euraradio.by.
Слухай Еўрарадыё праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Долучайся до нас у социальных сетках. Еврорадио. Час ведаць, што адбываецца.